Золотую прибиральню побудують, то золотий флагшток. Лінкавіцький клан. Родова травма з існуючої системи. От коли ти з торбою грошей потім збіжиш і ти накрав. То я ставлю ще на мозги. Політичної волі не хапіло, каб була перемога. Здароўкі, вы слухаеце падкаст «Глыбінны народ» Цэнтра новых ідэй пра тое, як жывуць беларускія рэгіёны і што ім або ўсім нам з імі рабіць. Чым жыве не сталіца, якія ў іх праблемы і ў чым яны наадварот крутыя. Пра ўсё гэта мы будзем размаўляць з экспертамі і нашымі рэгіянальнымі лідарамі. Падкаст для вас вядзе Евген Меркіс. Паехалі. Працягваем разгляд усходніх рэгіёнаў і гэтым разам гамонім пра другі па велічыні горад Беларусі Гомель. І, канешне ж, паразмаўляць лепш за ўсё пра яго з Пятром Кузняцовым, заснавальнікам незалежных моцных навін, грамадскім дзеячом, а з нядаўніх часоў яшчэ і паспяховым тэлеграм-блогерам. Вітаю вас, спадар Кузняцоў. Вітаю. Спадар Пятро, раскажыце тады, можа быць, адразу нашым слухачам з іншых рэгіёнаў і са сталіцы ў тым ліку, што ў нас у Гомелі дзеялася за апошні год? За апошні год у нас у Гомелі, па-першае, дзеялася ўсё тое, што і ў цэлым па Беларусі. Гэта мы не можам абысці увагай проста пратэсты, якія адбываліся вось у гэты палітычны сезон выбарчай кампаніі. Ну, канешне, адметнасцю Гомеля стала, як бы, на мой погляд, тое, што шмат у чым можна сказаць, што гэты рух вялікі палітычны, які быў па краіне, ён пачынаўся з Гомеля. Менавіта адсюль выйшаў Ціхановскі, які першым так узбударажыў насельніцтва і з якога пачаліся вось гэтая чэргавая рэвалюцыя фактычна, да, пра як тады казалі. Вось адсюль жа і адпаведна і Святлана Ціхановская пайшла ў сваё вялікае палітычнае плаванне. Калі ўжо была выбарчая кампанія, агітацыйная кампанія, тут адбыўся першы сапраўды масавы мітынг за вось гэта за Ціхановскую, калі прыязджала трыа, і была вельмі буйная сустрэча каля ДК глухіх, якая на той момант стала самай масавай. Можна лічыць, што яна стала таксама вялікім імпульсам для іншых гарадоў, людзі з якіх пабачылі, як гэта можа быць, і таксама пайшлі як бы далей на падобныя мерапрыемствы. Адметнасцю Гомеля была яго вельмі вялікая роля на самым пачатку гэтага дэмакратычнага пратэставага руха, які мы бачылі летам 2020-го. Потым, калі ўжо пратэсты як бы развярнуліся па ўсёй краіне, я б сказаў, што тут у Гомелі было і ў цэлым, як і паўсюль, і па іншых рэгіёнах, бо мы ведаем, што ў некаторых месцах былі вялікія такія заўважныя выключэнні. Напрыклад, Гародня сталася заўважным выключэннем па такой асаблівай масавасці. Там вельмі масавы гэта быў рух, такі нават, што ўлады як бы там пэўны момант пайшлі ім на сустрэчу. У Берасці адметнасцю было жорсткасць супрацьстаяння, дзе было даволі шмат гвалтоўных сутычак. Вось. Але там якраз гэта добра тлумачыцца мясцовай спецыфікай. Я, напрыклад, у Берасці, там, дзе ўжо некалькі год у насельніцтва падагрываліся такія пратэсныя вельмі жорсткія настроі за, па-першае, будаўніцтва акумулятарнага заводу. Па-другое, канешне, па гэтым горадзе вельмі моцна ударыла пандэмія, бо вельмі вялікі сектар эканомікі рэгіёна завязан на трансгранічным гандлі. Вось. А ў Гомелі так асабліва такога нічога не было, што магло бы справакаваць там надзвычай жорсткія нейкія дзеянні. Але ж ўсё ж такі мы бачылі, што пратэсны рух, ён быў цалкам такі, як агульна па краіне, падкрэслена мірным, прыгожым і пазітыўным да таго момента, калі тут таксама не пачалі страляць, і пасля чаго ён ужо заўважна пайшоў на спад. Ну і калі казаць пра нейкія іншыя падзеі, якія ў Гомелі былі цягам апошняга года, але не тычыліся непасрэдна гэтых пратэстаў, то у нас тут ёсць адметнасць у Гомелі, што у нас то залатую прыбіральню пабудуюць, то залаты флагшток. У нас, як і ва ўсіх, была пандэмія, але вельмі вострая рэакцыя грамадства на каранавірус. Ну, гэта ў цэлым агульнабеларуская такая, напэўна, рэч. Ну, все ж таки гомельскія залатыя туалеты сталі ўжо проста мемам, фактычна. Чаму менавіта Гомель в гэтым плане так вылучыўся? Чаму нават у перыяд каранавіруса, калі ўжо было бачна, што грамадства вельмі абуранае адсутнасцю адэкватнай рэакцыі на пандэмію, вырашылі яшчэ ўсё ж такі мільён вбухаць даляраў нейкую, ну, як зараз кажуць, палку са сцягам дзяржаўным, да, которую зараз даводзіцца нават ахоўваць, там, дзяжураць міліцыянты, каб, не дай Бог, з ёй нічога не здарылася. Адкуль гэтыя карані карупцыі гомельскай? Ну, вось тут, канешне, цяжка дакладна сказаць, бо тут неяк, напэўна, паветра ў нас нейкае сапсаванае, таму што як бы ў іншых рэгіёнах таксама ёсць пэўныя такія пытанні,
пытанні, што па неэфектыўнасці выкарыстоўвання дзяржаўных сродкаў, але ў Гомелі гэтыя выпадкі яны становяцца проста мемнымі нейкімі, легендарнымі і праслаўляюць наш цудоўны рэгіён, ну, з прыбіральнямі прынамсі так дакладна на ўсю Еўропу, ці там нават больш, бо вельмі шмат медыа замежных аб гэтым таксама пісалі. Ну, калі больш так глядзець ўсё ж такі дэталёва, мне падаецца, што ў пэўным сэнсе гэта не ёсць нейкай сістэмай, а гэта ўсё ж такі ёсць нейкія выпадкі, якія непасрэдна звязаныя з эпохай кіраўніцтва дворніка. Гэта, напэўна, ягоная спадчына. Бо калі вось гэтыя прыбіральні запланавалі і зрабілі, гэта было пры ягонай уладзе, і флагшток запраектавалі таксама тады ж. Салавей прыйшоў, калі гэты флагшток быў запраектаваны, і даволі марудна тут ішлі працэсы, ў пэўны момант іх спынялі там гэтае будаўніцтва, адклікалі там меркаванні, там падавалася, што ну вось хутчэй яны адмовяцца там ад будаўніцтва гэтага, але ну напэўна дапамагло гэтаму флагштоку з'явіцца вось падзеі лета непасрэдна, калі выбухнулі пратэсты і улада як бы спачатку разгубілася з нейкай роспачу, такое яна рэагавала, а потым мабілізавалася. Напэўна, там адыграў сваю ролю такі матыў, што мы не мусім саступаць, мы наадварот мусім зараз пайці ў контрнаступ і прадэманстраваць нашу моц, што мы прынцыповыя, мы ўсё роўна зробім тое, што мы хочам, і мы зараз высока-высока падымем наш там чырвона-зялёны сцяг. Ну вось, і яны зрабілі ў той момант, гэта ўжо яны тады адкінулі у бок усе вось гэтыя разважанні, усе гэтыя працэдуры, якія нават самі праводзілі. Яны проста і вельмі рэзка яго дабудавалі, водрузілі свой сцяг і паставілі міліцыянтаў яго ахоўваць. То бок, ну як бы як выснова, напэўна, гэта такое складанне некалькіх фактараў, і у тым ліку і нейкіх і інерцыйных, і імпульсіўных працэсаў. Ці ёсць гэта сістэма, і ці будуць такія выпадкі паўтарацца далей, мы пабачым у будучыні, вось, і я спадзяюся ўсё ж такі, што здаровы розум там неяк пераможа. Нашым негомельскім слухачам на всялякі выпадак нагадаю, што спадар Дворнік гэта папярэдні кіраўніка облвыканкама, спадар Салавей сённяшні, спадар Кузняцоў. Я хацеў яшчэ спытаць, некаторыя звязваюць зноў жа гэтую гомельскую спецыфічную карупцыю яшчэ са спадаром Піліпцом. Маўляў, што вся спецыфіка проста ў тым, што прыходзяць кіраўнікі не з Гомеля. Бок у нас было шмат чутак пра нейкі калінкавіцкі клан, што маўляў прыйшоў, а Піліпец сваіх усіх пачаў перацягваць. Ці дапамагло б Гомелю, калі б ім кіравалі гомельскія? Не, ну, конечно, ну, это, мне падаецца, увогуле беларуская хвароба, бо ўсе мясцовыя ўлады паўсюль гэта прызначэнцы, і часцей за ўсё ў пераважнай большасці выпадкаў яны не мясцовыя. Эпоха Піліпца гэта таксама аддзельная гісторыя, мы яе вельмі добра памятаем. Гэта не проста чуткі, а там па фактуры было бачна, на якіх пасадах там як бы працуюць людзі, якія ну могуць быць да яго блізкія. Натуральна, як бы мы бачым, мы працяг гэтых тэндэнцыяў, і я думаю, што гэта такая родавая траўма з існуючай сістэмы, мы гэтага не пазбегнем пакуль, а у нас не будзе рэальнага вось мясцовага самакіравання, якое будзе абірацца на месцах. Калі тут будуць абірацца мясцовыя людзі, гомельскія, будзе зусім іншы расклад, таму што яны, па-першае, будуць па-іншаму адчуваць горад, па-другое, у іх будзе зусім іншая ступень адказнасці, бо нават калі ты з торбай грошай потым збяжыш, якія накраў, тут усё роўна застанецца нехта з тваіх сяброў, нехта з тваіх сваякоў, вось тут застануцца нейкія твае карані, якія ўсё роўна будуць пэўную ступень адказнасці ўсё роўна несці. Таму мясцовым, натуральна, і нашмат цяжэй страдаць такой хернёй, якая можа быць наўмысная з аднаго боку, а можа быць проста вынікам дурасці. Мясцовым трэба быць больш адказным, гэта натуральна. Калі казаць якраз такі пра перамены, якія могуць адбыцца ў тым ліку, дзякуючы таму, што нашымі гарадамі нарэшце будуць кіраваць мясцовыя, за апошнія паўгады, я думаю, гэты тренд назіраецца ва ўсіх гарадах, вельмі шмат людзей з'язджаюць не простыя гараджане, альбо там бізнесоўцы, которые баяцца за справу ўсяго свайго жыцця, але ў тым ліку і, канешне, найбольш актыўныя гараджане, разнастайныя актывісты, прадстаўнікі недзяржаўных арганізацый. Гэты тренд назіраецца таксама і ў Гомелі. Так атрымліваецца, што калі перамога нарэшце будзе нашай, умоўна кажучы, тут ужо не будзе нікога, усе ўжо будуць за мяжой, дасядуць там. Як тады новых лідараў вырасціць? Ну, давайте пачнем з таго, што калі тут нікога не застанецца, то і перамогі не будзе. Калі будзе перамога, тут будуць людзі, будуць лідары, якія будуць здольныя, што называецца, там, перазагрузіць сістэму да таго, што ёсць спадзеў, што нехта будзе ўсё ж такі вяртацца. Хаця мы таксама мусім добра разумець, што вярнуцца зусім не ўсе, таму што калі гэта там працягнецца нават на год-два, я ўжо не кажу, там можа там на 3-5, хто ж ведае, то людзям потым адтуль будзе цяжэй здымацца і вяртацца, калі ўжо там быт наладзіўся. Але, ну, на жаль, уся гісторыя Беларусі такая, што мы заўсёды губляем
губляем людей. Мы их губляем ці то ў войнах, ці то ў міграцыях. Калі там у сярэднявеччы колькасць насельніцтва Беларусі умоўнай і Польшы умоўнай на той момант была прыкладна аднолькавая, то зараз нас у 5 разоў менш. Вось, на жаль, гэта наша вялікая беда, сапраўдная трагедыя, но нам застаецца толькі рабіць усё, каб калісьці гэта скончылася, калісьці у нас з'явілася такая краіна, з якой не трэба бежаць, вось, і гадаваць новых людзей, гадаваць новае пакаленне, нараджаць сваіх дзяцей. Просто як бы ставіцца да гэтага, да нашай краіны, да свайго горада, як да роднага дому, з якога, бяжаць, трэба толькі тады, калі ён уже там рэальна гарыць і абвальваецца. Працягваючы размову пра мясцовыя эліты, хачу прыгадаць бізнес. У Гомелі, напрыклад, частка бізнесоўцаў падтрымала ў свой час напрыканцы кастрычніка агульнанацыянальны страйк, абвешчаны камандай Ціханаўскай, але у выніку амаль усе гэтыя бізнесы, нават вельмі буйныя, пацярпелі, былі вымушаны зачыніцца. Гэта і Red Pub гомельскі, Бэкер-бар і сетка пякарня ў хлебнай майстэрні, іншыя установы, тая ж самая Будзьма, у которой была вялікая колькасць розных бізнесаў, пачынаючы з рэстараннага, сканчаючы там нейкімі крамамі. Чаму, можа быць, буйныя кампаніі не падтрымалі пратэст, не далучыліся да страйку? Бізнес – гэта такая штука, якая заўсёды дзейнічае ў сваіх інтарэсах. Вось гэта трэба вельмі добра разумець. Потому что вось нават з тых суб'ектаў, кого вы толькі што назвалі, я могу дакладна сказаць, што я абсалютна дакладна ведаю, што не ўсе закрыліся пад ціскам у выніку там падтрымкі пратэстаў. Сярод іх ёсць такія суб'екты, якія былі банкрутамі фактычнымі ўжо раней і не плацілі нават нам за рэкламу там па паўгады, таму што іх на рахунках быў 0. Выйсці з гульні з прыгожым тварам і атрымаць на гэтым іміджавыя бонусы, гэта як бы была добрая магчымасць гэтыя пратэсты. Але дакладна, што ёсць сярод бізнеса і так грамадскія адказныя людзі, якія сапраўды пацярпелі, і вось ніякіх пытанняў да таго ж Бэкер-бару ці Red Pub як бы быць не можа. Мы ведаем, што гэта вельмі сумленныя людзі, і што калі з імі так здарылася, гэта быў іх выбар. Калі мы кажам пра тое, што бізнес заўсёды дзейнічае ў сваіх інтарэсах, мы павінны разумець, што у дробнага бізнеса дробныя інтарэсы, у буйнога бізнеса буйныя інтарэсы адпаведна. І буйны бізнес ён можа дзейнічаць тады, калі у яго ёсць упэўненасць, што ён дасягне сваіх мэтаў адпаведна яго ж маштабу. Калі б у сённяшняга бізнеса былі б сапраўдныя палітычныя інтарэсы і была б магчымасць укладацца і інвеставаць у палітыку, тады б мы хутчэй за ўсё пабачылі бы крыху іншую стратэгію паводзін. У сённяшняга беларускага бізнесу, на жаль, сама сітуацыя такая, што ён ці існуе ў акрэсленых межах, ці не існуе ўвогуле. Таму я ў гэтым сэнсе невялікі аптыміст, што можна там ад буйных кампаній пабачыць нейкія вельмі рэзкія рухі. Хутчэй за ўсё там яны далучацца да пратэсту, калі пабачаць, што нарэшце ёсць перспектыва. А вось так вось ахвярваць з сабой наўрад ці яны будуць. Гэта, дарэчы, вельмі добрая такая думка, вось перспектывы. Чаго тады, атрымліваецца, не хапіла за апошнія паўгады? Каб і буйны бізнес далучыўся, і наогул, каб мы нарэшце перамаглі. Ці можна было нешта зрабіць інакш на агульнанацыянальным узроўні і канкрэтна ў Гомелі ў плане пратэстаў? Палітычнай волі не хапіла, каб была перамога. І гэта як бы было лагічным вынікам дзеяння ўлады, бо калі выбухнулі пратэсты, мы бачылі, што апынулася так, што людзі на вуліцы ёсць, і ёсць там пару тэлеграм-каналаў, якія кажуць, куды ісці. А больш нічога няма. Няма ніякага палітычнага лідарства, няма ніякай палітычнай надстройкі, надбудовы такой вось, няма нават там нейкіх людзей, якія хацелі бы у той момант і маглі б узяць на сябе нейкую адказнасць. І таму людзі пахадзілі і разышліся. Хаця асабіста я ўпэўнены, што прынамсі вось у гэты тыдзень да 16 жніўня улада, вось калі яна не здолела падавіць пратэст з 9 па 12, вось яна проста апынулася на межы калапсу. Яна была, я ўпэўнены, што калі б людзі бачылі тое, што там адбывалася ў той час за кулісамі, то рашучасці б вельмі пабольшылася бы і вынік быў бы іншым. Але проста такі гэтага не атрымалася. Вось той шанец у той тыдзень быў змарнаваны, пасля чаго ўлада вельмі моцна мабілізавалася. Сам Лукашенко даў ёй сігнал, вось калі паехаў на МЗКТ, так бы мовіць, нават з адкрытым забралам. Ён у той момант рабіў усё, што ён мог, і тым сам ён мабілізаваў сваіх так бы мовіць, прыхільнікаў. Таму не хапіла палітычнай волі, а вось потым
80-м, калі пачалі нейкія палітычныя цэнтры ў эміграцыі фарміравацца, пакуль яны сфарміраваліся, расфарміравалася пратэсная хваля. І зараз гэтыя працэсы надо недзе неяк зноў-такі сінхранізаваць, каб нешта там атрымалася, таму што зараз гэта ўсё рассінхранізавана. Палітычныя цэнтры, здаецца, дзейнічаюць, і вось Бабарыка заявіў, што будзе новая палітычная партыя. Дарэчы, што вельмі адметна і вельмі важна, што яны ствараюць новы палітычны цэнтр унутры краіны. Ён не эмігранцкі, вось гэта вельмі якасна можа паўплываць на сітуацыю. Але вось зараз няма зноў-такі ёсць пратэсныя настроі, але вось пратэснага энтузіязму, энергіі, вось хвалі, вось гэтага ўжо няма. Калі нам не хапіла палітычнай волі, так яна ж можа ўзяцца з усходу. Нас жа рэгулярна кажуць пра тое, што ўсходнія рэгіёны, это вось Расія можа іх адхапіць проста па шчэўчку пальцаў, да, бо калі захоча. Гомель рэальна такі прарасійскі горад, як пра яго часам кажуць? Да не такі ён не больш прарасійскі, чым Брэст, горад савецкай арміі, славы рускага оружия, разумееце. У Гомелі ніяк не больш прарасійскія настроі, чым у любым іншым месцы ў Беларусі, напэўна. То бок, розніца ёсць у дэталях. Напэўна, у Лідзе, ці у Слонімі, ці ў Ваўкавыску, ці ў горадніх, дзе вялікая там ёсць і польская дыаспора, і вялікі культурны ўплыў заходні. Напэўна, там будуць крыху больш праеўрапейскія. Натуральна, на ўсходзе будуць крыху больш прарасійскія, але яны не настолькі адрозніваюцца, каб на гэта можна было гуляць стратэгічна. То бок няма такой проста прорвы паміж гэтымі настроямі, як ёсць вось ва ўкраіне паміж Данецкам і Львовам. Там гэта проста две розныя цывілізацыі. У нас мы ўсё ж такі адзіны народ з нейкімі проста адметнасцямі, але адметнасці гэта не фундаментальныя нейкія чыннікі, якія могуць стратэгічна ўплываць. Іншым цэнтрам сілы часта становіцца перыяд слабасці цэнтральнага кіраўніцтва, розныя крымінальныя групоўкі. Гомель у гэтым плане быў вельмі адметным 90-е гады. Ці варта чакаць таксама росту вось гэтага крыміналу, калі нарэшце нашы перамогу, ці будзе вось гэты перыяд рэформаў, перыяд пературбацый? Гэта ўсё будзе залежаць шмат ад якіх фактараў. Вось я на сёння заўсёды кажу, што зараз улада слабая, напрыклад, да? Яна сапраўды зараз слабая, але у палітычным вымярэнні, напрыклад, да, у плане сілавых магчымасцяў яна вельмі моцная. Гэта такое адноснае. І вось, будучы нават зараз палітычна слабой, гэтая ўлада ўсё роўна захоўвае манаполію на ўжыванне сілы, а вось гэта менавіта і ёсць той сектар, дзе крымінал заўсёды канкурыруе з дзяржавай. Лукашенко, я ўпэўнены, адмыслова і мэтанакіравана знішчаў крымінал менавіта для таго, каб яму насамрэч ўсё роўна там ці перашкаджае нехта жыць там простым людзям, ці не перашкаджае, але яго хвалявала тое, што ў краіне мусіць быць толькі адзін цэнтр вось гэтай фізічнай узброенай сілы. Вось і таму іх зачысцілі. І пры пераходным перыядзе все зноў-такі будзе залежыць ад рашучасці новай улады і залежыць ад таго, як будуць працаваць сілавікі. Вось. І яшчэ шмат чаго будзе залежаць ад расійскага зноў-такі боку, таму што галоўныя, конечно, крымінальныя ўсе такія плыні да нас заўсёды ішлі адтуль, і нашых вароў у законе карануюць таксама ж там. А як бы ацанілі перспектывы Гомеля у вольнай шчаслівай Беларусі будучыні? То бок на чым мы можам выехаць? У нас жа пад бокам няма, напрыклад, Еўрасаюзу, як у таго ж самага Брэста. Мы, здаецца, на ўсходніх задворках, а Расія пад бокам мае свае розныя эканамічныя іншыя крызісы. Якія перспектывы ў Гомеля? Мы губляем статус другога па велічыні горада? Мы не згубім статус другога па велічыні горада. Я ўпэўнены, што наш горад, наадварот, будзе вельмі інтэнсіўна развівацца, калі сапраўды зменіцца сістэма і калі больш магчымасцяў з'явіцца для рэалізацыі чалавечага патэнцыялу. Чым Гомель заўсёды быў адметны, гэта вось менавіта чалавечым патэнцыялам і яго якасцю, ініцыятыўнасцю, пасіянарнасцю, самаадданасцю, творчасцю, крэатыўнасцю. Мы гэта заўсёды шмат у чым бачым. Там нават калі хто згадае там стачачны рух у Беларусі напрыканцы 80-х, ён ішоў з Гомеля. Калі там нехта згадае туніяцкія пратэсты, яны больш за ўсё там шырока з рэгіёнаў распаўсюджваліся ў Гомелі. Калі гэтую кампанію мы згадывалі, у нас таксама ціхановскія ішлі з Гомеля. І вельмі шмат людзей, якія у нас ёсць, яны проста яшчэ не рэалізаваліся. І я фактычна ўпэўнены, што і без там багатага захаду пад бокам мы, па-першае, здольны будзем стварыць вельмі добры, крэатыўны і прывабны горад. У нас ёсць патэнцыялы для прыцягнення турыстаў. Расія, якія б яна не мела эканамічныя крызісы, яна заўсёды будзе даволі багатым рынкам, у тым ліку, што тычыцца
тычыцца турызму вось і ну і да таго ж як бы ёсць і украінцы. І я вельмі аптымістычна гляджу. Я думаю, што ўсё добра будзе ў Гомелі. Кажучы пра Гомель, можна прыгадаць таксама і адзін з галоўных накірункаў вашай дзейнасці, гэта незалежны сайт «Моцныя навіны». У чым сакрэт поспеху гэтага сайта, як сайт і рэдакцыя і вы самі перажылі апошнія паўгады? Ну, сакрэт поспеху гэтага сайта, напэўна, тым, што гэта гомельскі сайт. Калі мы яго пачалі рабіць у тым выглядзе, у якім мы яго робім зараз, а ў Беларусі аналагаў не было. Былі нейкія рэгіянальныя сайты, але яны вяліся як блогі выключна. То бок гэта нейкая рэгіянальная стужка, якая бярэцца часцей з афіцыёзных там крыніцаў, дзе натуральна нічога цікавага не адбываецца, і галоўнай рызынкай такіх праектаў заўсёды быў мясцовы чат. На гэтым яны існавалі. Мы першыя ў Беларусі, хто на рэгіянальным сайце пачалі падаваць стужкі навінаў мясцовых, беларускіх і нацыянальных. Наша ідэя была ў тым, каб гамельчукі не лазілі па 10 сайтах, каб атрымаць карціну свету. І мы гэта зрабілі, і гэта была апынулася вельмі паспяховай мадэллю, зараз так працуюць усе. Але яшчэ адна была ў нас адметная вельмі рыса, это ведаеце, я ў 2011 годзе пабываў упершыню ў Капенгагене у Даніі. Я быў уражаны тым, што там існуюць газеты, так бы мовіць, газета нашага двара. Яна можа выдавацца там на 2 кварталы, куды жыхары самі там пішуць навіны, абвесткі, там неяк абщаюцца. Мяне гэта вельмі ўразіла, таму што гэта быў вельмі добры прыклад таго, як добра працуе інфармацыя на лакальным узроўні. І вось гэта было тое, на чым мы засяродзілі вельмі моцную ўвагу. Гэта не афіцыйныя справаздачы, умоўна кажучы, на ўзроўні губернатара, а гэта там тое, што адбываецца тут і сёння, і зараз, вось у двары, дзе прорвала трубу, дзе адбылася нейкая аварыя. І як бы гэта спрацавала. І так гамельчукі адчулі, што гэты сайт, па-першае, свой, бо ён вось тут, вось ён пра наш двор, пра наш горад. А па-другое, гэта інструмент проста быць у курсе як бы падзеяў. Вось тое, што напэўна тое, што мы прызналі, што гамельчукі такія жыхары Беларусі і свету, як і ўсе, гэта і сталася вось такой прычынай таго, што гэты сайт стаў такім папулярным. Ну і натуральна, канешне, апошнія гады яны такія своеасаблівыя, а вось 20-й ён быў увогуле цяжкі. Вось калі яшчэ пратэсты нават адбываліся, мы першыя трапілі тады пад хвалю рэпрэсію. 2 кастрычніка яна стартавала, калі там адразу нашых галоўнага рэдактара і супрацоўніка Дениса Якштаса арыштавалі. Потым у нас былі ператрусы, і потым 1,5 ці больш нават месяца не было нават ніводнага тыдня, калі б хтосьці з нашых не быў арыштаваны. Натуральна, гэта быў вельмі моцны ціск такі. У той момант вось асабіста я, ну як бы усе мяне падтрымалі, мы прыйшлі да высновы, што адзіны сродак супрацьстаяць гэтаму, гэта працягваць працаваць. Бо калі мы у пэўны момант спынім нашу працу, то стане зразумела, што так уздзейнічаць на журналістаў эфектыўна. Трэба працягваць, і яны будуць так працягваць. І мы вось, сціснуўшы зубы, тады працавалі, як бы не глядзячы ні на што, ну і пакрысе гэты ціск ён так аслабеў. Але зараз ён таксама прысутнічае. Вось толькі зараз, там, літаральна тыдзень таму скончыліся падатковыя праверкі. Нас праверылі па лініі юрыдычнай асобы, мяне праверылі як індывідуальнага прадпрымальніка і як фізасобу. Па 3 накірунках падатковая правярала, ну нічога не папярэдняй любой значнай падзеі нашу всю рэдакцыю папярэджваюць там аб адказнасці, выклікаюць у РОВД. Сёння наш супрацоўнік пайшоў у СК, у следчы камітэт. Яго выклікалі ў сувязі з каментарамі на Ютубе, бо людзі ж не ўсе думаюць галавой, калі і што яны пішуць, а нам потым даводзіцца усімі сродкамі зрабіць так, каб вось гэтыя каментары там, ну, неяк не паўплывалі на дальнейшае развіццё крымінальных справаў. Ці то недзе там інфармацыю не дадаць, ці то яшчэ нешта. Ну так што і зараз гэта ўсё адбываецца, але ну працуем, адчуваем вельмі моцную падтрымку зноў такі ад людзей, ад гамельчукоў, бо калі у нас был вось гэтыя вось ператрусы і із'яцце абсталявання, збор сродкаў мы абвясцілі і атрымалі ад людзей такую падтрымку, што змаглі 2 новых супрацоўнікаў взяць у рэдакцыю. І, дарэчы, 3. І гэта быў вельмі прыемны момант, бо гэта былі все тыя людзі, якія былі звольненыя за пратэсты са сваіх папярэдніх месцаў працы. Ну і адна з адметнасцяў, што вось вельмі вялікаму ціску падверглася наша відэарэдакцыя, якую мы паслядоўна 2 гады да гэтага развівалі, вось і пэўнага ўзроўню дасягнулі. І нехта з нашых супрацоўнікаў быў вымушаны з'ехаць, нехта звольніўся проста, каб больш не прыцягваць да сябе ўвагі. Але вось нам удалося проста захаваць гэты накірунак на самым пачатку гэтых рэпрэсіяў, калі гэтыя выпускі рабіліся літаральна на каленкі.
Вось, але мы захавалі гэта накірунак працы, і гэта я таксама лічу вялікай адметнасцю, вялікім нашым дасягненнем. Таму што тое, што мы захавалі гэтую працу з відэа, да, гэта развіццё YouTube канала, дазволіць нам зараз, у нас ёсць вельмі вялікія планы па развіццю, і мы літаральна вось дня на дзень прыступаем да стварэння ўжо новых відэапрадуктаў. Пры ўсім тым вялікім узроўні рэпрэсій, з якім сутыкаюцца незалежныя СМІ у Брэсце, у тым же самым у Гародні, дзе зараз рэдактараў Гродна Лайф цягаюць, прыцягваюць да адказнасці таксама разнастайных кіраўнікоў тэлеграм-каналаў. І вось на фоне ўсяго гэтага у вас ёсць вельмі адметны тэлеграм-канал, які вы вядзеце. Чаму вы вырашылі пайсці вось у гэтую сферу? Я яго пачаў весці яшчэ раней за гэтыя падзеі. Проста ён такую вядомасць набыў вось ужо, калі інтарэс да палітычных нейкіх падзеяў там выйшаў на пік. А на першым этапе ён і не толькі палітычны быў, я там шмат іншага чаго пісаў. Просто вось такі фармат, як зараз, ён сфарміраваўся вось перыяд, пачынаючыся са жнівеньскіх гэтых падзеяў. Я вырашыў просто паспрабаваць. Вось гэта ўжо не новы, але вельмі актуальны, вельмі зручны фармат, як бы, і было важна мець такі інструмент, у межах якога я магу даносіць тыя ці іншыя думкі, якія могуць быць па-за фарматам класічнага СМІ. То бок мець такі інструмент асабістай камунікацыі, дзе я не мушу выкарыстоўваць свае інфармацыйныя рэсурсы, каб не было канфлікта інтарэсаў. Я ведаю і бачу, што кожны амаль пост разлетаецца па сродках масавай інфармацыі. Але можа хто звярнуў увагу, што іх амаль не бывае, увогуле не бывае на інтэрнэт-рэсурсах, якія належаць мне. Я ніколі не хачу выкарыстоўваць гэтыя інтэрнэт-праекты для асабістай карысці. У маім разуменні гэта зараз ужо настолькі вялікія і адказныя рэчы, якія в прынцыпе збольшага мясцоваму грамадству належаць калектыўна, у калектыўным выглядзе, чым мне асабіста. Таму вось тэлеграм-канал, як і Facebook, як і іншыя соцсеткі, гэта было такое рашэнне, каб проста стварыць сабе такі інструмент камунікацыі з публікай, які не будзе мець канфлікта інтарэсаў з агульнагарадской пляцоўкай. Перенесемся, может быть, з Гомеля на наш регион у целом, что у нас у области есть еще адметнага, такого крутого. Какие перспективы у наших региональных городов гомельских? Обалденные перспективы у наших региональных городов, коли знов-таки будет кому с ними працаваць. Вось что у нас есть такого крутого в Гомельской области, не у Гомеле? Мой первый отказ — это Наравлянский палац. Чему? Потому что вось разом с письменником Андреем Горватом мы минулой осенью его выкупили, и зараз я бы хочем его рэстаўраваць. На прыкладзе Нароўлі я могу сказаць, што нават такія гарады, якія ў пэўны час можна было лічыць амаль знішчанымі, яны маюць добры патэнцыял. Вось гэта Нароўля, якая дагэтуль у зоне з правам адселення, яна ў той жа час за мінулыя гады была хіба не адзіным цэнтрам Гомельскай вобласці, дзе колькасць насельніцтва не памяншалася, а наадварот павялічвалася. І я калі туды прыехаў, я быў вельмі прыемна ўражаны, які там ёсць цэнтр, як ён падобны да Гомеля, якая ёсць прастора для развіцця. У нас вельмі шмат у вобласці такіх месцаў, якія знаходзяцца хіба на паўзе, развіццё якіх замарудзілася з-за чарнобыльскай катастрофы. Але шмат дзе зараз паціху гэтая праблема зменшаецца, таму што праходзіць час, там перыяды паўраспада пэўных рэчываў, і там нейкія тэрыторыі пачынаюць ажываць. І наша на сённяшні дзень задача гэта тое, што можна захаваць. Вось мы нават калі набывалі гэты палац, мы разглядалі свой план так, што калі у нас не атрымаецца яго цалкам аднавіць і зрабіць такім, які ён быў, мы прынамсі яго калі накрыем дахам і закансервуем, то он яшчэ 100 гадоў прастаіць. І зменіцца ўжо і ўлады, і цалкам сістэма, і асяроддзе, і умовы, і мы прынамсі будзем ведаць, што мы выратавалі гэты аб'ект, і што наша краіна цалкам, так, і наша вобласць не страціла чарговую перліну нашай архітэктуры. То бок, калі нават з плана мінімум сыходзіць, то вось калі мы зараз можем нешта выратаваць да таго моманту, калі у нас з'явяцца новыя магчымасці, мы мусім гэта рабіць. А патэнцыял, зноў-такі паўтаруся, ён вялікі, ён ёсць. Я цябе яшчэ дадам, што я стаўлю яшчэ на Мазыр, таму што ў гэтага гораду проста шукоўная гісторыка, культурны патэнцыял, эканамічны таксама, турыстычны, таму паглядзім, як все будзе развівацца. Я просто дадаць да Мазыра, это я просто захапіўся на ролі, бо маю дачыненне, так я на ролі акцэнтаваўся. А так, у нас ёсць цудоўныя не толькі Мазыр,
па-першае, Мазыр гэта ўвогуле, я заўсёды кажу пра Мазыр, што калі б я не ў Гомелі жыў, то ў Мазыры б я з задавальненнем жыў. Ну это просто чароўнае месца. Ну і ўвогуле гэтыя палескія месцы, яны такія. Прыгожыя просто там просто чакоўныя месцы ў Лоевскім раёне ёсць. Просто чароўныя месцы ў Добружскім раёне ёсць. У Гомельскай вобласці ёсць вось гэтая цэлая такая вось стужка малых гарадоў, якія на Палессі, якія звязаны з буйнымі рэкамі. Там просто, ну, і вось яны менавіта зараз і ёсць на паўзе за вось гэтай чарнобыльскай гісторыі, але ну там просто вось шыкоўны агромны патэнцыял. Але вось вы, напрыклад, прыкладалі Добружскі раён, той же самы Добруж, дзе зараз існуе вялізная папяровая фабрыка, которая існуе фактычна дзякуючы падтрымцы дзяржавы. Атрымліваецца, што зараз пры любых пераменах забіраем грошы, ну, перастаем датацыі проста даваць, падтрымліваць яе штучна, і горад пачне занепадаць. Так як тады атрымліваецца месцічам быць, падтрымліваць рэформы ці быць все ж таки супраць іх? Я думаю, што не пры любых пераменах усё гэта менавіта такім чынам мусіць адбывацца. Я не палітык на сённяшні дзень, не пішу праграмаў, вось, і гэта хай там Бабарыка разбіраецца з латушкам, да, што рабіць з гэтай папяровай фабрыкай, але асабіста я лічу, што там ёсць магчымасці нейкіх рэформаў, якія не будуць шокавымі і проста прывядуць вось іманенна да заняпаду. Там не ўсё так страшна, гэта хутчэй такія страшылкі сучаснай улады, што калі нешта зменіцца, то мы тут усе зараз усё згубім і будзем зноў такі ў лапцях хадзіць. Пра наш горад часта кажуць, што гэта такі шэры, транзітны горад, у якім няма на што паглядзець, у якім хіба што заехаць палову дня пабыць і рушыць далей. Звычайна, раней рушылі далей у Крым, калі быў яшчэ украінскім, все прыязджалі проста праз Гомель. Што ў нас ёсць адметнага ўсё ж такі ў Гомелі? Што варта паглядзець кожнаму і чаму варта тут спыніцца больш, чым на палову дня? Слухайце, ну калі я чую такія разважанні, што наш горад там нейкі шэры і транзітны, ну я заўсёды ведаю, што перада мной проста чалавек ідыёт. І я вось кажу, вось, хто мяне чуе, калі вось чуе мяне нейкі чалавек, які калісьці пра Гомель сказаў, што гэта шэры і транзітны горад, то вось проста я асабіста кажу этому чалавеку, што ён ідыёт. Па-першае, ўсё адносна. Я не ведаю, у Беларусі вельмі няшмат гарадоў, дзе ёсць больш што паглядзець, чым Гомель. Гэта не гледзячы нават на тое, што Гомель быў амаль цалкам зруйнаваны падчас другой сусветнай. У Гродні, можа, напэўна, больш там гістарычных памятнікаў. Там у Брэсце я ўжо не ўпэўнены, там зноў-такі таксама нічога не засталося. Хіба Брэсцкая крэпасць. Наша, будзе банальна сказаць, да, але наш парк, наш палац, ну ён адзін з лепшых ва ўсходняй Еўропе, гэта абсалютна дакладна. Вось гэта абсалютна дакладна, і ёсць нават не тое, што глядзець, а ёсць нават тое, што вывучаць. Бо, напрыклад, мы ўжо прызвычаліся, што беларускія музеі нецікавыя, да? І да сорама свайго я магу сказаць, што вось з таго часу, як палац стаўся музеем замест палаца піянераў, я толькі ў мінулым годзе ў першы раз туды, як у музей прыйшоў. Я быў проста шакаваны тым, што там сапраўды ёсць экспанаты, якія ці то адзінкавыя ў свеце, ці маюць проста вельмі нешмат аналагаў. Там такая экспазіцыя, што можна проста абалдзець, хаця яна і не вельмі вялікая па аб'ёму, гэта не Лувр, вось, але ну у Беларусі вельмі нешмат, больш цікавых месцаў, чым гэта. Ну, вось, у нас дастаткова тут помнікаў архітэктуры. У нас ёсць некалькі яшчэ засталіся, іх не знішчылі, некалькі вельмі цікавых месцаў проста для адпачынку. Я маю на ўвазе рэстарацыі ці проста грамадскія такія месцы. У нас ёсць чароўныя месцы недзе па-за горадам. Нават такія, ну, на якія мы не звяртаем увагу, што там былыя. Что там у нас у прудку? Там некая была конюшня графская, там, например, да, просто стоите. Так, стайни графа Паскевича. Да, просто фольварок фактично. Да, просто вось графские стайни, да, про графский фольварок, просто нават не у спальным районе города, а недзе вось у приватном секторе города, да. И то же самое там, например, паляўнічы домик графскі гэты у Каранёўцы, да, што фактычна таксама ёсць горад. То бок тут столькі насамрэч цікавых месцаў, пра якія нават не ўсе гамельчукі ведаюць. Вось гэтыя ўсе міфы пра шэрасць, гэта насамрэч гісторыя не пра шэрасць горада, а уласную неабазнанасць. Акрамя плюсаў варта пагаварыць ўсё ж такі пра мінусы, што варта мяняць у Гомелі, якія праблемы больш за ўсё хвалююць месцічаў.
Як бы мясцовыя ўлады за апошні час вельмі шмат чаго нарабілі з інфраструктурай у цэнтры горада. Як бы інфраструктура вельмі стала зручна, яе вельмі хваляць прыезджыя расіяне ці украінцы, што яна вельмі стала зручна для аўтамабілістаў. Што можна ехаць, як усе кажуць, можна ехаць. А так увесь тут свет у корках стаіць. Прынамсі, што да мяне, то тут трэба шукаць баланс, бо сённяшняя вось гэта інфраструктура, яна якраз і спрыяе таму, што шмат каму з прыезджых падаецца, што Гомель гэта магістраль, нават вось гэта паралель транзітнасці, яна ад таго, што ў нас аўтабаны проста праз увесь горад. Бо калі ты ідзеш па вельмі вузкаму тратуару, які 1,5 метры, ты проста галаву не падымеш, каб пабачыць, што побач з табой гэта гістарычны будынак там 19 стагоддзя, як гэта прынамсі вось на корпус Белдута на Кірова, да? Які ёсць гістарычным помнікам, усё такое, але вось на Кірова ніхто ж не ходзіш шпацараваць, бо гэта немагчыма. Вось, гэта просто гісторыя, калі ўлады просто знішчылі магчымасць спакойна адпачываць, гуляць, шпацараваць па горадзе, гэта вельмі дрэнна і гэта трэба мяняць. Трэба нейкі баланс тут шукаць. Натуральна, трэба разбірацца шмат з якімі пытаннямі мясцовай эканомікі. Мне падаецца, што ў нас ёсць большы патэнцыял для развіцця бізнесу, у тым ліку і гандлёва-забаўляльнага бізнесу, бо як бы сучасных гандлёва-забаўляльных цэнтраў у нас фактычна няма. А сусветная тэндэнцыя такая, што гэтыя цэнтры гэта ўжо не месца гандлю, якраз ініцыятыву гандлю перахоплівае онлайн-гандаль, а гэта месца зноў-такі, дзе праводзяць людзі больш часу. Там дзіцячыя пляцоўкі ёсць, там сфера паслуг развіваецца, а не толькі гандлю. Вось, у нас гэта неяк увогуле не працуе. На паўмільённы горад мы не маем на сённяшні дзень ніводнага дастойнага аб'екта, бо тое, што пабудавана, гэта не адпавядае сучасным патрабаванням людзей і рынку. Вось, як бы экалагічныя пытанні у нас таксама ёсць чым працаваць там і на Сажы і ў другіх месцах. То бок праблем хапае. Але радыяцыя ёсць. Радыяцыю ж не змыеш. Не змыеш, а што мы з гэтым можам зрабіць? Мы можам толькі чакаць. Што зараз, на вашу думку, варта рабіць большасці беларусаў, которые хочуць пераменаў, і у тым ліку гомельцам, каб наблізіць перамены? Беларусы свята верылі ў мінулым годзе ў тое, што яны могуць самі ўсё вырашыць, дзякуючы сваёй самаарганізацыі. Самаарганізацыю можна толькі хваліць. Самаарганізацыя гэта вельмі крута, і яна вельмі спатрэбіцца нам у будучыні, у новай Беларусі. Але вялікія палітычныя задачы, а слова перамены, гэта сёння ёсць вялікая палітычная задача. Яны на такім узроўні не вырашаюцца. Дваровыя супольнасці не зменяць уладу. Гэта трэба разумець. Яны могуць быць карысныя пры нейкай мабілізацыйнай кампаніі і будуць вельмі карысныя ў новай дэмакратычнай Беларусі, але яны вось па ўсёй краіне перамены не зарганізуюць. Я думаю, што беларусам сёння ў першую чаргу трэба падвышаць свой узровень палітычнай абазнанасці, чытаць, дыскусаваць максімальна культурна. Вось, чытаць, дыскусіраваць, аналізаваць, ўсё гэта рабіць і імкнуцца як мага больш уплываць і на ўладу, і на тыя дэмакратычныя палітычныя цэнтры, якія зараз сфармаваліся ці фармуюцца. То бок максімальна падвышаць ступень свайго ўдзелу ў палітыцы ў цэлым, звяртаючыся з аднымі пытанням да ўлады, але і з іншымі да тых, хто прэзентуе пра дэмакратычную частку грамадства. Бо гэтыя новыя палітычныя структуры ні ў якім разе нельга дапусціць, каб яны апынуліся ў той же самай сітуацыі, у якой больш за 20 год была так называемая старая апазіцыя, у якой не было ні перад кім ніякай адказнасці. Вось гэтыя новыя структуры трэба абавязкова паставіць ва ўмовы, калі яны перад гэтым жа народам несуць адказнасць. Калі гэтага не будзе, то яны, як і старая апазіцыя, забранзавеюць, абмяжуюцца выключна міжнароднай палітыкай, сустрэчамі з міжнароднымі кіраўнікамі ці не вельмі кіраўнікамі, хоць бы з кім. Вось, і страцяць усе магчымасці, нават якія яшчэ і не набылі, па ўплыву на сітуацыю ўнутры. А грамадства тым часам будзе у найгоршым сцэнары сядзець і чакаць, што нешта зменіцца. А яно не зменіцца, зноў-такі вяртаючыся к мінулай думцы, а яно не зменіцца, пакуль не будзе палітычнай волі і палітычнага стымула. А хто сёння мусіць праяўляць палітычную волю і палітычныя імпульсы, як не тыя, хто называе сябе лідарамі і не прэзентуе сябе як нейкія палітычныя цэнтры. Вось гэта і трэба рабіць, максімальна падвышаць ступень свайго ўдзелу ў палітычным жыцці, як у кірунку ўлады, так і ў кірунку
новых палітычных сіл. Вялізны дзякуй за такую змястоўную гутарку, спадар Кузнецоў. А я звяртаюся да нашых слухачоў. Заходзьце на сайт Цэнтра новых ідэй, чытайце нашы цікавыя артыкулы, публікацыі, глядзіце нашыя відэа. Не забывайцеся таксама пакідаць вашыя заўвагі і прапановы на наш мэйл, у тым ліку і адносна нашага падкаста «Глыбінны народ». Не забывайцеся на рэгіёны родныя, каб зусім не ўмёрлі. Падпісвайцеся на нас у iTunes, SoundCloud, Spotify ды Google Podcast. Усяго найлепшага. Дзякуй вялікі, найлепшага.